наши стосунки были официальные, как бы Беларусь была у стратегічным у палітыцы, у стратэгічным меркаванні Канады, і гэта вельмі важны для нас крок. Мы маем ўжо такія стратэгічныя дыялогі з США і думаем, як распачаць такія ж дыялогі з Великобританией, бо мы фармалізавалі адносіны ўжо з Еўропай, з еўрапейскім звязам, з еўрапейскім парламентам, нам трэба пашырацца. І я вельмі удзячная, канешне, міністрке замежных спраў і прэм'ер-міністру Трудо. Я з імі гэта абмяркоўвала, яны пагадзіліся, і вось зараз гэты першы крок будзе. Таксама у Галіфаксе я ўдзельнічала ў штогадовым форуме па бяспецы, таксама у дыскусіі пра глобальныя пагрозы дэмакратыі. І учора я выступила перад парламенцкай асамблеяй НАТО ў Манрэалі. Конечно, я, калі сустракаюся з лідарамі краіны і у сваіх інтэрв'ю я распавядаю пра праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы тут. І я сёння спадзяюся, што вы больш мне раскажаце пра гэта. Я ведаю, што вы перадавалі інфармацыю. Я сустракалася учора з беларусамі ў Манрэалі і пытала, што яны робяць, каб пра іх праблемы гучаць, нашы беларускія праблемы тут гучалі. Бо для мяне вельмі важна, каб вы тут на мясцовым узроўні працавалі з мясцовымі ўладамі. Бо калі яны не будуць чуць ад мясцовых жыхароў пра нашы праблемы, я маю на ўвазе вас, беларусаў, то яны нічога не будуць рабіць. Бо, конечно, калі я сустракаюся, я адвакатую за гэта, я тлумачу, чаму нельга там вяртацца ў Беларусь, якімі праблемамі сутыкаецеся, але калі няма запыту асабіста ад вас, то у іх арбіце гэтых пытанняў не будзе. І таму карыстайцеся магчымасцямі дэмакратыі, вы можете ціснуць нават на свае мясцовыя ўлады, запытваць на пастаяннай аснове, гэта вашае права і ваша магчымасць. І, канешне, тут трэба нагадваць пра Беларусь, нагадваць трэба пра палітвязняў. Зараз трэба распачынаць тэму нелегітымных выбараў у Беларусі, што месца Лукашэнка не ў бюлетэні, а у Газе. І Канада павінна чуць гэта ад вас перш за ўсё. Не трэба даць гэтаму рэжыму перагарнуць старонку.